Бязмерная велич магутнасці Божай у нашым навяртанні. Ці задумывались мы калі-небудзь аб тым, што за моц стаіць за нашым навяртаннем? Што за моц стаіць? Канешне ж, за нашым навяртаннем стаіць моц творцы ўсяго бачнага і небачнага. Таго, хто стварыў неба і зямлю. І для большага разумення прапаную прачытаць толькі адзін сказ, адно предложение. Адзін сказ. Будем чытаць па перакладу Сёмухі. Таму і я, дачуўшыся пра вашу веру ў Хрыста Ісуса і пра любоў да ўсіх святых, не перастаю дзякаваць за вас Богу, спамінаючы вас у малітвах маіх, каб Бог Господа нашага Ісуса Хрыста, Айцец славы, даў вам духа мудрасці і адкрыцця на спазнанне Яго і прасвятліў вочы сэрца вашага, каб вы уведалі, у чым надзея закліканне ягонага і якое багацце слаўнай спадчыны ягонай для святых, і якая бязмерная веліч магутнасці ягонай у нас, што паверылі праз дзеянне ўладарнае сілы ягонай, якой ён уздзейнічаў у Хрысце, воскрэсіўшы яго з мёртвых і пасадзіўшы праваруч сябе на нябёсах, навышэй за любое начальство і ўладу, і сілу, і валадарства, і ўсякае імя, называемае не толькі ў гэтым веку, але і ў будучым, і ўсё упакорыў пад ногі яму і паставіў яго вышэй за ўсё галавою царквы, якая ёсць цела ягонае, поўнасць таго, хто напаўняе ўсё ва ўсім. Адзін сказ – гэта апостол Павел, канешне ж. Адзін сказ, адно предложение, у арыгінале 169 слоў на грэцкай мове. Адзін сказ. І што мы маем? Сказ адзін, не вельмі магчыма ўсё разам схапіць ці зразумець, таму што глыбіні неверагодныя. Тым не менш, гэта малітва апостола Паўла. Пачынаецца са слоў «таму». Ён піша: «Таму і я, дачуўшыся пра вашу веру ў Хрыста, таму гэта чаму?» І нам трэба вярнуцца да вышэй, да 11 і 13 вершаў. Таму у ім мы і зрабіліся спадкаемцамі і былі наперад назначаныя на тое. Таму я, дачуўшыся, і гэтак далей. В нем мы сделались наследниками, быв предназначены к тому. Сделались наследниками, быв предназначены к тому. У ім і вы, пачуўшы слова праўды, абвешчанне вашага выратавання і уверыўшы ў яго, пазначаны печаткай абяцанага Духа Святога. Ну, які ёсць зарука спадчыны нашай, Дух Святы. 4 гады, як апостол Павел пакінуў Эфес. Ён быў там пастарам амаль што 3 гады, і ён сочыць за тамашняй царквой. І мы ведаем, што ён сочыць не толькі за тою царквой, а таксама звяртае сваю увагу і да галацянаў, і да карынцянаў, і да рымлянаў, і гэтых далей. Но сёння пра Эфес. Эфес – найбуйнейшы порт Рымскай імперыі. Тут і велізарны тэатр, амфітэатр на 24 тысячи чалавек. Пастор Ігор там быў, так? Да? Ну, каб мы разумелі, што такое 24 тысячи чалавек амфітэатр. Мінск, а? Да, сённяшняга Дынама. А да перабудовы 2/3 Дынама. Тое, што там стаіць у цэнтры Мінску. 24 тысячи чалавек. Рэшткі застались па сённяшні дзень.
І таксама храм богіні Дыяны ці Артеміды. А людзі, якія навярнуліся да Хрыста, яны былі паганцамі. Канешне ж, яны былі паганцам, ідалапаклоннікамі. І тым не менш сталіся хрысціянамі. Гэта дзіва дзіўнае. Прычым не ўсе навярнуліся, калі Павел быў там пастарам. За 4 гады царква вельмі ўзрасла. Шмат людзей далучыліся да царквы. І таму Павел сочыць за царквой і дзякуе Богу за тое, што ён робіць у гэтай царкве, за ту працу, якую праводзіць Дух Святы там. А справа ў тым, што вера эфесцаў ці эфесянаў у розных перакладах па-рознаму. Дык вось, эфесянаў вера вельмі, вельмі моцная. І насамрэч доказ таму у тым, што вернікі яны супрацьстаялі неверагоднаму ціску на іх з боку ідалапаклоннікаў. Ну, прыклад з нашага часу. Вось вы, калі вы навярнуліся да Хрыста у баптысцкую церкву ці ў рэфармацкую, ці не чулі вы такіх слоў, а чаму не як у людзей? Чаму не ў праваславі, чаму не ў каталіцызм? А чаму гэты секты? Чаму? Такі, невялічкі ціск, тым не менш. А у тыя часы, як і сёння, людзям, каб жыць, трэба было зарабляць грошы. І яны павінны былі працаваць ці гандляваць, але вытворчасць існавала ў выглядзе цэхаў ці хаўрусаў, артэль, гільдзія. Хаўрус краўцоў, гільдзія партных, хаўрус ганчароў, хаўрус будаўнікоў, хаўрус вінаробаў, хаўрус кавалёў, злотнікаў, ювеліраў, хаўрус гандляроў. Самайстойна будаваць, ці шыць, ці гандляваць было немагчыма. Чаму? Браткі не дазволяць. Усё як сёння. Чалавек павінен быць чальцом той ці іншай брыгады ці хаўруса. Як працуе хаўрус? Разам працуюць, разам адпачываюць, разам святкуюць усялякія паганскія святы. Усё разам. Сёння гэта карпаратывы. Так ці не? Канешне ж. Канешне ж, так. А вы навярнуліся да Хрыста. Навярнуліся да Хрыста. І ўжо больш не можаце браць удзел у п'янках, у храме Артеміды з храмавымі прастытуткамі. Сёння, калі параўняць з сённяшнім днём, вы не можаце прыйсці на карпаратыў. Но пропустили 1 корпоратив, 2, 3, а потым што? А потым што будзе? Пропустили 1, 2, 3 корпоратива і апынуліся па-за рамкамі цеха. Па-за рамкамі цеха. А самазанятасць не самая доходная справа. І сёння, і тады. Хутчэй наадварот. Нізкая праца, нізкія заробкі. Тым не менш, царква расла. Тым не менш, царква расла. І эфесяне выдужалі, выстаялі. Таму і я, дачуўшыся пра вашу веру ў Хрыста, Иисуса и про любовь до всех святых. Поглядите, вера и любовь идут разом. Идут разом.
рука ў руцэ. Яны клапаціліся адзін за другога, абавязкова. Даглядалі хворых, былі гасціннымі да хрысціян, вандроўнікаў ці падарожнікаў. Больш за тое, яны пасылалі дапамогу тым хрысціянам, якія цярпелі ад голаду. Любоў і вера ідуць разам. Апостол Ян піша, памятаем, тое, што мы перайшлі ад смерці ў жыццё вечнае ці да жыцця вечнага, ведаем з таго, што любім братоў нашых. Клапоцімся аб іх. Калі мілата дзейнічае ў сэрцы чалавека, мілата, благадаць, калі яна дзейнічае ў сэрцы чалавека, тады народжаныя з гары маюць жаданне дапамагаць братам і сёстрам, дбаць пра аднаверцаў, не красці ў іх, а дапамагаць, жаданне ў сэрцы. І апостол не перастае дзякаваць Богу за ефесянаў, спамінаючы іх у сваіх малітвах, таксама і галацянаў, і карынцянаў, і рымлянаў, таму што яны былі ў ягоным сэрцы. Ён моліцца за іх, і за карынцян, і за галацянаў, і за ефесянаў, за рымлянаў. Не за ўсіх агулам, а паасобку, памятаючы людзей. І гэта ёсць служэннем заступніцтва. Шмат хто з тых, хто навяртаецца да Хрыста, пытаюцца, а што мы можам зрабіць для Хрыста? Служэнне заступніцтва. Што я магу зрабіць? Вось прыклад. Апостол моліцца за іх. Служэнне заступніцтва, міласэрнасць і заступніцтва. Гэта жыццё хрысціян. Маліцца за іх. І вось пачатак самой малітвы з 17 верша пачынаецца: «Каб Бог Господа нашего Ісуса Христа, Отец славы, даў вам духа мудрасці і адкрыцця на спазнанне Яго». Чаму так складана? Чаму проста не сказаць: «Каб Бог даў вам гэта»? Чаму? Каб Бог Господа нашего Ісуса Христа, Отец славы і Дух Святы. І вы ведаеце, гэта не складана, і гэта не пафас ні ў коім разе. Гэта глыбокая пашана да Бога. Глыбокая пашана да Бога. Павел узгадвае і Айца, і Сына, і Святога Духа, а таксама тое, што Айцец славы, уся Троіца, згадваецца ім, усемагутная, пералічвае якасці Божыя. Каб Бог Господа нашего Ісуса Христа, Отец славы, усемагутны, бясконцы, вечны, усеведаючы, які ёсць чысціня і дабрыня і святасць, які ёсць любоў, даў вам пазнанне. Гэта яго малітва. Малітва заўсёды павінна узносіцца вераю, а вера будуецца на знанні таго, да каго ты звяртаешся. Кім ёсць для цябе Бог? Калі гэта проста Бог? Не, для Павла гэта не проста Бог. Гэта усемагутны Бог. Гэта вялікі Бог. Гэта творца ўсяго бачнага і небачнага. Гэта Бог. І он звяртаецца да яго менавіта так. А ён сама дабрыня. Няхай гэтая дабрыня і мілата дасць вам духа мудрасці,
і адкрыцця на спазнанне яго. Гэта мілата і дабрыня. Дасць духа не на гаварэнне іншымі мовамі, інымі языкамі, а на спазнанне яго. Бачыце розніцу? Бога Айца, Сына і Духа Святого усё во всей полноте. Складана? Ну, а Дух Святы, ён згадывае яго і кажа, што ён мае даць вам мудрасць і адкрыццё. Дух Святы. Не трасучку, как некую там, не мовы нейкія, а мудрасць і адкрыццё. Адкрыццё – гэта праца Духа Святого. Гэта праца Духа Святого. Толькі ён дае гэтае адкрыццё, толькі ён адкрывае. Мы ведаем, што сёння ёсць прарокі, людзі, якія кажуць, быццам яны атрымліваюць слова здання непасрэдна ад Бога. І часам бывае, што супярэчыць адно слово знання другому слову знання. Прарокі, так, прарокі, быццам бы прарокі. Але яны не існуюць сёння, не. У нас ёсць Пісанне. Гэта і ёсць канчатковае адкрыццё Божие, канечнае откровение. І ў ім, у гэтым адкрыцці, пастаўлена кропка. Кропка. Усё. Все, што нам трэба ведаць пра Бога, пра наше выратаванне, пра наше грэшнае естество, усё у кнізе, у Бібліі, усё. А адкрыццё завершана. Аднойчы было дано і пастаўлена кропка. Што нам трэба для выратавання? Усё тут, у Слове Божым. І ў гэтым сэнс гэтага верша. Дарагія сябры, хай прасвятляюцца вочы вашага разума праз адкрыццё Божие. Но некаторыя хрысціяне не вельмі імкнуцца да паглыблення ведаў пра Хрыста. Яны выратаны. Да, канешне ж. Яны паверылі ў Господа. Яны ходзяць з ім, але яны не паглыбляюцца ў ведах сваіх. На жаль. Чаму на жаль? Таму што на жаль. Таму што шмат чаго не разумеюць. І таму усялякія настаўнікі вельмі лёгка могуць збіць іх з панталыку. Вельмі лёгка. Яны таленавітыя, яны байкі будуць расказваць вам, а мы будзем слухаць і прымаць. А можа, гэта так оно і ёсць? А апостол прагне, каб Айцец славы даў вам Духа, Святого Духа, мудрасці і адкрыцця. Мудрасці. Каб пашыралася ваше разуменне і веды пра Хрыста, дзеля чаго? Ты прасветліў вочы сэрца вашага, каб вы уведалі, у чым надзея заклікання вашага. І багацце славы спадчыны ягонай дзеля святых. Не іншыя языкі. А каб ён прасветліў вочы сэрца вашага. Справа ў тым, што эфесяне сутыкнулись з праблемамі, іх было шмат. Гэта і дзействуючыя, якія прыхадзілі ў царкву і гаварылі, што трэба зрабіць абразанне, каб выратавацца, верыць у Хрыста, і абразанне, і гэтых далей. А таксама гностікі, якія вучылі, што Христос ніколі не ператвараўся ў чалавека, быў і Богам не быў, і чалавекам не быў, і гэтых далей. А людзі, яны вельмі любяць байкі і халяву. Ну, доказ вельмі просты. Інтэрнэт. Паглядзіце, як наткнуўся, як з зямлі дабыць золата на халяву. Электрыцтва на халяву. На халяву, каб электрыцтва у вас было без розетак, без всяго, нейкі там зрабіць.
ну, не ведаю, катушку, подключите, лямпочка горить. Миллионы проглядов. А тут у нас питают, а чему это харизматичные церкви такие великие? Байки любят люди. И халяву. И халяву. Вельми. А вось поглядеть, откуль берется электричность. Там сам в Ютубе. У сотни разов меньше наведальников глядять гэта. А вось халяву давайте. Золото сдобудем с земли. Электричество, так, как это, на халяву. И студенты тоже. Не учатся, а перед зачеткой машут. И забыл, что говорить уже давно. Дочка училась. Треба высунуть зачетку и сказать халява. А на утро идти сдавать и ловить эту халяву. Дык вось. А нам потрібно мець просветленные вочы, каб ведаць Христа. І якая безмерная веліч магутнасці ягоная у нас, што поверылі праз дзеянне ўладарнай сілы ягонай, якою ён уздзейнічаў у Христе, воскресіўшы яго з мёртвых і пасадзіўшы праваруч сябе на нябёсах. Павел хоча, каб мы зразумелі, якая моц стаіць за нашым навяртаннем. Кажа пра бязмерную веліч магутнасці і прапановвае і параўноўвае яе з тою магутнасці, якая воскресила Ісуса Христа з памерлых, якой ён уздзейнічаў у Христе, воскресіўшы яго з мёртвых. Тая ж самая моц, якая воскресила Христа з мёртвых, навернула нас до Бога. Тая ж самая моц творцы ўсяго бачнага і небачнага, і тая моц, якая воскресила Христа, стаіць за нашим навяртаннем. Гэта цуд, вялікі цуд. Мода сённяшняга дня. Хто хоча мець жыццё вечнае, падыміце рукі. Паднялі. Помолимся разом. Помолилися. Віншую, вы перайшлі ад смерти до жыцця, вы маеце жыццё вечнае. Ці выйдзеце наперад? Якая безглуздзіца. Плод для бяды. Ці по-расейску бред сівай кобылы. Но плод для беды как-то гучыць лепей, мне здаецца. Чалавека ратуе тая ж самая моц, якая воскресила Христа з памерлых. І гэта цуд. І калі я разумею гэтае, што тая ж самая моц, якая падняла Христа з магілы, подняла и меня до жыцця вечнага. Аб гэтым наступным разам з другого раздзела «І вас мёртвых за злачынствы ваши и преступления» наступным разам. А сёння слава Табе, Усявышний, слава Табе, што Ты не пашкадаваў сваей моцы, каб мяне, каб вас, грэшнікаў, падняць з гэтага пылу, з гразі і ўзнесці да славы нябёсаў. Тая ж сила. Христос быў мёртвы, холодны, ляжаў у магіле, і дух жыцця прыйшоў і вайшоў у ягоную плоть. І он воскрэс. Тое ж самае, ці падобнае з гэтым, адбылося з намі. Слава нашему Богу, Айцу, Сыну, Святому Духу за яго неверагодную любоў, за ягоную бязмерную веліч магутнасці, якою ён навярнуў нас да сябе. Алілуя. Амен.